Суд Барысаўскага раёну прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі відэакліп і тэкст гіта гурта Ляпіс-Трубяцкі «Не быць скотам». Песня, напісаная на верш класіка беларускай літаратуры Янкі Купалы «Хто ты гэткі?». Вітаю, шаноўнае спадарства, у эфіры «Аб'ектыў», Анастасія Русецкая, і сёння ў выданні. Ордэн ад Пуціна і патрыярха Кірылы. Александр Лукашенко адзначае 70-годдзе. Лукашэнкі гэта яго хвароба. Ён з кагорты палітыкаў, якія хворыя на ўладу. Ахвяры гвалтоўных знікненняў згадваюць у свеце. У Беларусі гэта апаненты Лукашэнкі. Урок, калі ён прыпаднесены толькі на палову, гэта не урок. Таму, канешне, была дадзеная каманда іх забіць, каб ужо урок гэта засвоілі назаўсёды. У Беларусь будзе забаронена ўвозіць еўрапейскае ўжыванае адзенне. Як адрэагуе беларускі рынак? Секонд-хенд займае больш за 30% усей індустрыі лёгкай прамысловасці Украіны, і гэта толькі афіцыйныя лічбы. Два расійскія ордэны атрымаў Александр Лукашенко на свае народзіны. Адзін ад Владзіміра Пуціна за заслугі ў стварэнні саюзнай дзяржавы з Расіяй. Другі ад патрыярха Кірылы за мацаванне адзінства славянскіх народаў. Нагодаю для падарункаў стаўся 70-гадовы юбілей Лукашэнкі. 30 гадоў, амаль палову свайго жыцця ён кіруе нашаю краінаю. Да шляху узурпатара прыгледзелася Аліна Скрабунова. Лукашэнку 70 гадоў, 30 з якіх ён трымае ўладу ў сваіх руках. Упершыню на пасаду прэзідэнта Беларусі прыходзіў з лозунгам, што эра 70-гадовых кіраўнікоў завяршаецца. Тады яму поверили. Он действительно был очень хороший оратор, который очень хорошо чувствовал свою аудиторию. В том смысле, что он как опытный популист говорил людям то, что они хотели слышать. И, собственно говоря, отсюда, из этого качества вытекали все потом его известные ляпы, как вы знаете, да, мой отец тоже на войне погиб, когда он выступал перед ветеранами, и так далее, и так далее. У 1994 годзе Лукашенку дапамаглі прывабнасць сярод жаночай аўдыторыі і абяцанне разабрацца з карупцыяй у краіне. Адзначае тагачасны аналітык ягонага штабу Сергей Чалы. Маўляў, ідэалагічныя погляды Лукашэнкі сфармаваліся пазней, паводле прынцыпу ад супрацьлеглага. Раз он не любил националистов, там, БНФ и так далее, значит, соответственно, он будет пролетарским интернационалистом, любителем России, славянского мира там, и всего остального, и то же самое в экономике. То есть это вот как бы, раз все его оппоненты выступают за демократию, сменяемость власти, значит, он будет чуваком авторитарным. Лукашенко быў вайскоўцам, камсамольцам, настаўнікам гісторыі, дырэктарам Саўгасу, дэпутатам Верхоўнага Савету. Але поспеху, на думку палітыка Анатолія Лябедзькі, дасягнуў у іншым. Моц Лукашэнкі гэта яго хвароба. Ён з кагорты палітыкаў, якія хворыя на ўладу. А для гэтых людзей не існуе ніякіх берагоў, няма ніякіх чырвоных сцяжкоў. Ім усё дазволена. У іх няма ніякага маральнага кодексу, ніякіх прынцыпаў. Для іх самае галоўнае гэта ўлада. Улада Лукашэнкі, мяркуе Лябедзька, трымаецца на 3 слупах. Гэта страх, і гэта галоўны хаўруснік Лукашэнка. Ні картынкоў, ні азаронак, а менавіта страх. Другое гэта Пуцін. Пуцін, які і адвакат, і спонсор Лукашэнкі. А трэці гэта фінансава-эканамічная залежнасць беларусаў ад сістэмы, якую адбудаваў Лукашэнка. Жорсткасць і схільнасць да аўтарытарызму у Лукашэнкі з дзяцінства, мяркуе псіхолог Наталья Скіпская. Маўляў, ён рос у складаных умовах без бацькі. Ён бачыў вакол гэтую жорсткасць, гэтую нянавісць, гэтую неталерантнасць, якую ён бачыў ад іншых людзей, ён узяў для сябе. І гэта дапамагло яму ідэнтыфікавацца з гэтымі людзьмі і нейкім чынам выжыць сярод іх.
То бок дзяцінства ў яго сапраўды было вельмі складанае і вельмі неспрыяльнае. Лукашенко мае жонку і 3 сыноў, але добрым сем'янінам яго наўрад ці назавеш. Паводле мадэльера Александра Варламова, Лукашенко збіваў цяжарную маці свайго малодшага сына Колі. Вельмі патрыархальны чалавек. І ён вось гэты свой светапогляд таксама працягвае прасоўваць. Ён адмовіўся падпісаць закон супраць хатняга гвалту. Ён сам расказваў, што ён сваіх дзяцей біў, як ён гэта рабіў. Тое, на што ён здольны. На любоў, напэўна, ён не здольны. Напэўна, яго ўвогуле не было такога шмат досведа. На публіку ж Лукашенко дэманстраваў цёплае стаўленне да малодшага сына і да шпіца Умкі. Апошні, як кожны сабака, любіць свайго гаспадара самую шчырую любоўю. Аліна Скрабунова, Белсат. Еўразвяз выказаўся ў звязку са справай беларускага рэжысёра і журналіста Андрэя Гнёта, які цяпер пад судовым пераследам у Сербіі. Як паведамляе старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляйен у лісце да Святланы Ціханаўскай, справа супраць Гнёта расцэньваецца як палітычна матываваная. Еўракамісія перасцерагае ўрад Сербіі ад экстрадыцыі Андрэя Гнёта ў Беларусь, дзе яго можа чакаць пераслед. Гнёта затрымалі летась у кастрычніку на запыт Інтэрполу. У Беларусі яго афіцыйна вінавацяць у нясплаце падаткаў. Пасля больш як паўгода, праведзенага ў турме, Гнёта перавялі пад хатні арышт. Цяпер мужчына чакае рашэння ў справе аб экстрадыцыі. Яно мае быць прынятае цягам месяца. Праваабаронцы прызналі гісторыка Ігара Мельнікава палітвязнем. Яго абвінавачваюць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Суд Цэнтральнага раёну Менску прызнаў ягоныя кнігі, а таксама іх копіі ці іншыя кніжныя выданні, у тым ліку «Адысею» Палішука і «Забыты корпус» экстрэмісцкімі і ўнёс іх у адпаведны спіс. У гэты ж спіс трапілі некалькі акаунтаў гісторыка ў сацыяльных сетках і тэлеграм-канал. Суд над Мельнікавым пачнецца 10 верасня. Яму пагражае да 6 гадоў калоніі. Затрымалі гісторыка сёлета ў студзені. З таго часу ён застаецца за кратамі. Ігару Мельнікаву 44 гады. Ён родам з Бабруйску. Скончыў гістарычны факультэт БДПУ і Варшаўскі універсітэт. У свеце азначаюць міжнародны дзень ахвяраў гвалтоўных знікненняў. Дату устанавіла Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў у 2010 годзе. Беларусь зазнала гвалтоўнае знікненне апазіцыйных палітыкаў яшчэ ў пачатку прэзідэнцтва Лукашэнкі. Пасля 2020-га самапрызначаны кіраўнік нашай краіны абраў іншую тактыку змагання з палітычнымі апанентамі. Рэжым інкамунікада ў зняволенні. Ірына Юр'ева. 45 кілаграмаў пры росце 175 сантыметраў. Палітзняволеная Марыя Калеснікава моцна схуднела за кратамі. Пра гэта апавяла ейная сястра Таццяна Хоміч. Паводле ж выдання «Новы час» актывістку ў гомельскай жаночай калоніі абмяжоўваюць у атрыманні медычнай дапамогі, а лісты з волі рвуць на ейных вачах. У нас нет никакой связи с Марией. Если раньше были, хоть и не часто, но были звонки, были письма, были встречи с родными, тоже очень редкие были встречи с адвокатом, то все возможности сейчас прервались. Аднак Марыя Калеснікава не адзіная, каго ўлады Беларусі трымаюць за кратамі ў рэжыме інкамунікада. Больш за 500 дзён няма звестак і ад іншых палітычных вязняў. Сергея Ціханаўскага, Міколы Статкевіча, Максіма Знака ды Ігора Лосіка. Это не изникнение, я бы это не называл. Это просто нарушение белорусского уголовного законодательства, согласно которому люди осужденные имеют право на передачи, имеют право на контактирование с родственниками. Просто этих людей этого лишают, и тем самым лица, ведение которых они находятся, это руководители учреждений, где они отбывают наказание, они совершают должностные преступления. Але ж былі і тыя апаненты рэжыму Лукашэнкі, якія сапраўды зніклі. У траўні 1999-го былы кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў і дзеяч апазіцыі Юрый Захаранка. Праз 4 месяцы экс-старшыня Цэнтр выбаркаму Віктор Ганчар, які рыхтаваў імпічмент Лукашэнку. Разам з ім знік і ягоны сябар, бізнесовец Анатоль Красоўскі. Прайшло ўжо некалькі гадоў, як быў разагнаны Верховны Савет, як адбыўся дзяржаўны пераварот. Лукашенко даволі так моцна замацаваўся. Проста і Ганчар, і Захаранка ў свой час былі каля Лукашэнкі і вялі яго да ўлады. І Лукашэнку трэба было паказаць, вот што будзе са здраднікамі. Гэтак лёсы зніклых палітыкаў сталіся урокам для паплечнікаў Лукашэнкі. Урок, калі ён прыпаднесены толькі на палову, гэта не урок.
Таму, конечно, была дадзеная каманда іх забіць, каб ужо урок гэта засвоілі назаўсёды. Публічна пра забойства зніклых апанентаў Лукашэнкі 5 гадоў таму заявіў былы баец спецназу СОБР Юры Гараўскі. Вінаватым назваў камандзіра падраздзелу Дмітрыя Паўлічэнку, а сябе толькі суудзельнікам у выкраданні палітыкаў. Здесь убили Гончара Красовского, а здесь где-то метрах 50 была выкопана яма, заготовленная уже. Мы их разделим. Летась суд у Швейцарыі апраўдаў Гараўскага ў справе аб гвалтоўным знікненні апанентаў Лукашэнкі. Беспакаранымі засталіся і іншыя датычныя да гэтых злачынстваў. У Беларусі следчы камітэт прыпыніў расследаванне яшчэ ў 2019 годзе. Паставіць жа сапраўдную кропку ў гэтай справе змогуць улады ўжо дэмакратычнай Беларусі, упэўненыя нашыя эксперты. Я мяркую, эта справа будзе расследавана дастаткова хутка, таму што ёсць все доказы. Ёсць, дарэчы, прызнательныя паказанні самого Паўлічэнка, які ён дал в КДБ, калі яго затрымалі в 99-м годзе. По адной з інфармацый у него наогул знайшлі касеты, відэакасеты з забойствамі, ліквідацыяй гэтых палітыкаў. І гэта нягледзячы на тое, што тэрмін даўніны ў справе аб гвалтоўным знікненні Юрыя Захаранкі, Віктора Гончара і Анатоля Красоўскага фактычна ўжо скончыўся. В статье 83 Уголовного кодекса есть пункт 5, который говорит о том, что по тем преступлениям, по которым предусмотрена смертная казнь, либо пожизненное заключение, решение о применении сроков давности принимает суд. Вот этот новый суд белорусский, который будет независимый, он как раз и примет решение, что делать с этими установленными лицами. Пасля знікнення апазіцыйных палітыкаў у ліпені 2000 года такі ж лёс напаткаў і экс-аператара пулу Лукашэнкі Дмітрыя Завадскага. Нібыта датычных да гэтага злачынства судзілі ў 2002, а яшчэ праз год журналіста прызналі загінулым. Летась маці Дмітрыя, Вольга Завадская, пайшла з жыцця, гэтак і не дазнаўшыся, дзе пахаваны ейны сын. Ірына Юр'ева, Белсат. Крыху больш як праз месяц набудзе моц забарона еўразвязу на дастаўку ў Беларусь адзення секонд-хенд. Яно ў нашай краіне карыстаецца вялікім попытам. Пра гэта сведчыць нават афіцыйная статыстыка. Ці знікнуць у новых рэаліях крамы секонд-хенду і ці пойдуць беларусы купляць адзенне вытворчасці Беллёгпраму? Андрэй Сульжыц. Танней, як у звычайных крамах, вялікі выбар стыляў і колераў, вінтажнае і брэндавае адзенне. У пенсіянераў, студэнтаў, моднікаў ды іншых аматараў секонд-хенду застаецца месяц, каб закупіцца. З 1 кастрычніка пастаўкі ўжыванага адзення з еўразвязу трапяць пад забарону. Гэткія абмежаванні – вынік санкцыяў еўразвязу, скіраваных на абмежаванне экспарту ў нашу краіну і прынятых сёлета ў чэрвені. Лічбы кажуць, пераарыентаваць вектар даставак будзе няпроста. Нават 10 месяцаў паміж краін, якія прывозяць секонд-хенд, прадаюць секонд-хенд у Беларусь, еўрапейскай дзяржавы. Нумар 1 Нідерланды, яны на 25,5 мільёнаў долараў секонд-хенду ў Беларусь прывозілі. Латвія, Літва, Польша, Германія, Балгары, Словакія, Бельгія, Венгрыя, Італія, Фінляндыя. Прадпрымальнікі асцерагаюцца, што забарона можа прывесці да скарачэння працоўных месцаў, а гандлёвыя пункты, арыентаваныя на продаж ужыванага адзення, могуць зачыніцца. Іх па краіне амаль 3000. Секонд-хенд займае больш за 30% усей індустрыі лёгкай прамысловасці Украіны, і гэта толькі афіцыйныя лічбы з афіцыйных каналаў Беларусі. А калі мы палічым яшчэ больш, там неафіцыйных момантаў, і калі мы палічым перапродаж і так далей, то там нават больш можа быць. Паводле Белстату, у краіне прадаюць ужыванае адзенне на суму да 70 мільёнаў долараў. Санкцыі могуць паўздзеяць як на гэтую сумму, гэтак і на покупніка. Если даже предполагаем, что секонда не останутся, да, будут опять-таки завозиться товары, но уже завоз их будет более сложен, да, то есть через какие-то другие страны, там, возможно, через тот же Турцию, через тот же Казахстан идет речь. Это как бы создаст дополнительные издержки, соответственно, отразится на ценах. Улады Беларусі бачаць у забароне на імпорт секонд-хенду шанец для лёгкай прамысловасці. Без прытоку таннага ўжыванага адзення на рынок могуць выйсці тавары айчыннай вытворчасці, што станецца драйверам для развіцця галіны. Аднак у магчымасць вывесці забарону сабе ў плюс эксперт не верыць. Замена произойдет в сторону Китая.
Да, то есть китайские производители они тоже достаточно активно ориентируются в международных трендах, да, может быть, качество будет не таким хорошим, как у европейских производителей, но тем не менее модели будут современные и модные. Першы намеснік міністра эканомікі Беларусі Андрэй Картун правалу ў рынку праз санкцыі еўразвязу не прадбачыць. Паводле яго ёсць і іншыя сусветныя брэнды і канкурэнцыя з боку Еўразійскага саюзу. Андрей Сульжыц, Белсат. Россия нанесла бомбовый удар по жилой забудове Харкова. Пашкодзіла 12-павярховы будынак. Загінулі, прынамсі, 6 асобаў. Сярод іх дзіця. Мясцовыя ўлады паведамляюць, што колькасць ахвяраў можа павялічыцца. Кіраўнік Харкаўскай абласной вайсковай адміністрацыі Олег Сенегубаў заявіў, што на гэты момант у выніку удараў параненыя амаль 60 чалавек. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі асудзіў атаку як акт тэрору і заклікаў узмацніць абарончыя магчымасці краіны. Камала Гэрыс дала інтэрв'ю тэлеканалу CNN упершыню ў ролі кандыдаткі на прэзідэнцтва ад дэмакратычнай партыі. Падчас размовы закранула пераважна пытанні ўнутранай палітыкі США. Гаворачы пра замежную палітыку, Гэрыс надала ўвагу тэме стасункаў з Ізраілем і Блізкім Усходам. Аднак не згадала вайны ва ўкраіне. Гэрыс заявіла, што ў выпадку перамогі на выбарах працягне падтрымліваць Ізраіль і заклікала спыніць баявыя дзеянні. Дазвольце мне быць вельмі яснай. Я непахісная ў сваёй прыхільнасці да абароны Ізраілю і яго здольнасці абараняць сябе. І гэта не зменіцца. Але давайте зробім крок назад. 7 кастрычніка 1200 чалавек былі забітыя. Шмат якія маладзёны, якія проста наведвалі музычны фестываль. Жанчын жудасна згвалтавалі. Як я сказала тады, я кажу і сёння. Ізраіль меў права і мае права абараняць сябе. Але гэтая вайна мусіць скончыцца. І мы мусім заключыць угоду, якая заключаецца ў вызваленні закладнікаў. Я сустракалася з сем'ямі амерыканскіх закладнікаў. Давайте уратуем іх. Давайте заключым пагадненне аб спыненні агню. Камала Гэрыс падкрэсліла сваю прыхільнасць падтрыманню сярэдняга класу, таксама палітыкі Джо Байдена, і пацвердзіла намер змагацца са зменаю клімату і захаваць міграцыйныя законы. Гэрыс адзначыла магчымасць прызначэння рэспубліканца ў свой будучы кабінет, каб забяспечыць разнастайнасць меркаванняў. Рэспубліканцы крытыкуюць кандыдатку за адсутнасць стасункаў з прэсай і недастатковую ўвагу да праблемаў злачыннасці ў ЗША. Падзякі за мірнае неба і любоў да народу. Каб павіншаваць Лукашэнку з юбілеем, ідэолагі мабілізавалі бюджэтнікаў, работнікаў дзяржаўных прадпрыемстваў і нават дзяцей. Мы сабралі самыя яскравыя прыклады юбілейных хваласпеваў у гонар самаабвешчанага кіраўніка Беларусі. Без каментара. За 30 год свайго жыцця не знаў другога бацькі я. Бацька у нас крутой. День рождения вам с любовью. Шлем свой пламенный привет. Вам великого здоровья, белорусский президент. Александр Григорьевич, с днем народжения. Спасибо нашему уважаемому президенту за самую лучшую в мире страну. Вам крепкого здоровья, личного счастья, благополучия. И разом с вами будем pracować на корысть нашей державы. У нас в стране настоящий хозяин. Искренне поздравляем вас с днем рождения. Благодарим вас за мирное небо над головой. Мирную, сильную и процветающую Беларусь! С днем рождения, наш президент! Поздравляем! Што думаюць жыхары Курскай вобласці, дзе 4-й тыдзень стаяць збройныя сілы Украіны? Глядзіце ў праграме «Белсат Зум» эксклюзіўную размову Вітаўта Сіўчыка з расійскім журналістам выдання «Адкрытае медіа» Расціславам Мурзагулавым. У эфіры праз імгненне я, Анастасія Русецкая, зычу спадарству добрага вечара і развітваюся. Да заўтра.